Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. Вас вітае праграма Гомельскому областному радио 80. Перад мікрафонам аўтар і вядучы яе Михаил Болцов. Вось і наступіў Новы год. Зеляніна ёлак, весялосцю баляў маскарадаў, застоллямі і шчырымі пажаданнямі адшумела гэтае свята. І зноў працоўныя будні. А ў іх і радасць стварэння, і горыч пралікаў, недахопу. Толькі памятаю, абласное радыё не абыходзіла негатыўных з'яў нашага жыцця. Крытычным словам журналісты змагаліся з усім, што перашкаджала нармальна жыць і працаваць. Так, у 80-тыя гады мінулага стагоддзя у інфармацыйных выпусках пастаянна гучалі крытычныя паведамленні пад рубрыкай «Трывожны сігнал». Аднак гэтага было недастаткова. Вось тады і з'явіўся в эфіры сатырычны часопіс «Радыё Парылка». Рыхтаваць яго было даручана мне, хоць абавязкаў па аддзелу інфармацыі з мяне ніхто не здымаў. За новую справу ўзяўся ахвотна. Шчыра скажу, хацелася праявіць сябе ў творчым плане, бо сатыра патрабавала нямала часу і адпаведных здольнасцей, і нават спеласці. Давно прыкмечана, што крытыка – гэта не цукар, а вымова не мёд. Часопіс звычайна складаўся з 4-5 сюжэтаў. У ім былі фельетоны, крытычныя карэспандэнцыі, рэплікі і нават сатырычныя вершы. У эфіры яны гучалі ў форме сцэнак, якія разыгрывалі дыктары радыё Віктор Вінакураў і Валянціна Шышкова, а таксама рэжысёры тэлебачання Вадзім Гесь і Асфір Нікалаева, якіх я таксама запрашаў для гэтага. Гукавы фон заўсёды ўдала падбіралі рэжысёр радыё Галіна Пратапопова, аператары Ганна Кушнір, Людміла Платонова, Надзея Калінсніченка. Ахвотна дасылалі ў часопіс матэрыялы прафесійныя журналісты Владзімир Пернікаў, Мікалай Старченко, Пётр Радзечка з Гомеля, Алесь Карпенка з Мазыра, Вячаслав Герасименко з Петрыкова, Сергей Лопут з Кармы, пазаштатны аўтар, пракурор з абласнога цэнтра Олег Літошка. Мне заставалася толькі надаць ім адпаведную форму, каб сатырычнае слово было больш трапным і біла ў цэль. На розныя тэмы пісаў і сам. У маім архіве захаваліся некаторыя выпускі радыё Парылкі. Вось, напрыклад, пачатак майго фельетона «Кардыбалеты галоднага парсюка», які прагучаў па радыё напрыканцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя з Саўгаса-пераможнік Светлагорскага района. Парсючок Цімоша летуценна зажмурыў вочы. Яму мроіліся канцэнтраваныя кармы і цёплы малочны адгон. У вантробах забурчэла. Ускочыў, тыцнуў з сінелым пятаком халоднае карыта і зайшоўся ў прарэзлівым віску. Успомнілася ўчарашняе. Свінарка, калі карміла яго, была шчодрай і вясёлай, нават песню няскладна цягнула. Парсючок ваўчком круціўся каля яе і так наглытаўся самагоннага паху, што весь вечар у станку гойсаў бы майская жрабя на поплаве. А сёння цёткі на ферме няма. Галава, мабыць, баліць. Вось ён і галодны, і худы. Шчацінне каўтуном узялося, як поўсцю мокрага кота. А так хочацца быць ружовенькім, тлустым. Марнае жаданне. У студзені за дзень ледзь 139 грамаў вагі набраў. Не парнакапытная, а курыца нейкая. Але, дзякуй Богу, жывы застаўся. Летась жа 186 такіх, як ён, капыткі адкінулі. Ось узгадаў гэты сюжэт і падумаў, а хіба сёння такое рэдкасць на нашых фермах? Тэма нізкай прадуктыўнасці жывёлы, выканаўчай і працоўнай дысцыпліны, на жаль, і сёння з'яўляецца актуальным. Даставалася ў радыё Парылцы таксама аматарам запусціць руку ў дзяржаўную кішэню, п'яніцам і лайдакам. Хачу сказаць,
што кожны выпуск часопіса заканчваўся рубрикай «Радыёпарылцы адказваюць». Так, неяк прагучаў фельетон «Лозунгавая эканоміка», падрыхтаваны па матэрыялах рэвізіі ў калгасе 1 мая Жлобінскага района, дзе было выяўлена шмат фактаў марнатраўства грашовых і матэрыяльных сродкаў. Пасля перадачы галоўны бухгалтар быў вызвалены ад пасады, супраць яго ўзбуджана крымінальная справа, панеслі спагнанне і іншыя спецыялісты гаспадаркі. Такія прыклады дзелавога і строгага рэагавання на выпускі сатырычнага часопіса былі неадзінкавыя. І гэта яшчэ адно пацвярджэнне таму, што абласное радыё жыло і жыве клопатамі і праблемамі нашай Гомельшчыны. Час нашай сённяшняй перадачы заканчваецца. Мы ўдзячны вам за водгукі аб ёй. Чакаем новых парад, заўваг, меркаванняў. Пішыце 246 050 Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё. Або тэлефануйце 77 61 16. Я ж, Михаил Болсун, на гэтым развітваюся з вами. Усяго найлепшае, шановныя, вам у новым годзе. Гомельскому областному радио 80 год.